Сябры, усім прывітанне, з вами Михась Дуброўка. Сёння 8 верасня і я знаходжуся ў Роттердаме, гэта Нідерланды. Я прыехаў сюды на працу, а як вы ведаеце, мы вядзем блог менавіта пра працу электрыка беларуса за мяжой. Я змяніў свайго мінулага працадаўцу, бо аказалася, што мы не можам афіцыйна працаваць у Германіі. Вот это поворот! А як вядома, мы паважаем законы і традыцыі іншых краін, таму вымушаны быў звольніцца. Зараз я знаходжуся на хостеле. Тут у нас маленькі прудзік. Жывуць маленькія, вон бачыце, карпікі коя. Там у нас куркі пасвяцца. Гэткае месца, дзе паляць мае калегі. Растуць дрэвы, грушы, яблыкі. Яны ўжо пападалі, як бачна. Восень усё ж такі. Там бачыце домік для вожыка. Але вожыка я ні разу не бачыў тут пакуль яшчэ. Вось такая у нас релакс-зона. Месца для прыёму ежы. Кухня такая, прабачце, што тут не чыста сёння. Халадзільнік. Лядоўня. Тут таксама лядоўня. Мікрахвалёўка. Духовый шкаф такі. Халадзільнікі. У кожнай комнаце жывуць па 2 чалавекі. Я таксама жыву з калегай. Ён не вельмі любіць прыбірацца. Таму прабачце за тое, што вы зараз убачыце. Вось моя комната, тут я сплю. Гэта туалет. Душавая кабіна. Ванна. Ну, неяк так. Зараз падымаемся на другі паверх. Тут комнаты, там жывуць хлопцы. Тут у нас пральная машына, сушылка. Усё бясплатна, а не як было ў Аугсбургу. Ну вось, прыкладна так выглядае месца, у якім мы зараз жывем. Вось наш працоўны аўтамабіль 2025 года. Ён клёвая, файная. Ну і паехалі паглядзім на аб'ект, на якім я працую. Ну вось мы на аб'екце. Гэта нафтахімічны завод будуецца. Моя праца гэта падключэнне вось гэтых электрычных скрынь асвятлення. Тут усё непроста, ходзяць кантралюючыя асобы. Усё тут даволі сур'ёзна. Прыйшоў наш супервайзер, прынёс вось гэткія распечаткі. Кажа, што вось гэта непрыгожа. Неэстэтычна, так рабіць нельга. Трэба рабіць акурат, каб усё было вось так вот. Роўна, прыгожа і дакладна. Зараз абед, пад'еў сталовай. Абед каштуе 15 еўра. Першае, другое, усялякія салаты, калі хочаш. Не танна, але лепей уже паесці і нармальна сябе адчуваць. Вось тыя людзі ў зялёных касках, гэта інжынеры па тэхнікі бяспекі, яны могуць забараніць табе працу, калі ты нешта парушаеш на некалькі дзён, ці могуць увогуле выгнаць з будоўлі і чалавек страці працу. Таму тут вельмі пільна глядзяць за тым, каб людзі выконвалі тэхніку бяспекі і ніякіх спускаў няма нікому. Ну што, вось мы адпрацавалі сённяшні дзень, сёння у нас пятніца, апошні працоўны дзень. Некаторыя хлопцы выйдуць яшчэ ў суботу папрацаваць, але ж я буду адпачываць. Таму усім добрага настрою. З вами быў Михась Дуброўка. Падпісвайцеся на канал, стаўце падабайкі.